жыць, любіць, пісаць. Бадай асноўныя паняцці, якія акрэсліваюцца, калі пачынаеш распавядаць пра пісьменніка, паэта, публіцыста, драматурга, класіка беларускай літаратуры. Дык што і хто натхняў Уладзіміра Сямёнавіча Караткевіча? Адказ на гэтае пытанне будзем шукаць у жыцці аднаго з самых рамантычных айчынных аўтараў. Уладзімір Караткевіч узбагаціў сучасную беларускую літаратуру не толькі жанрава і тэматычна. Ён адкрыў для нас гістарычны дэтэктыў. Зацікавіў гісторыяй і побытам 19 стагоддзя. Навучыў любіць кожны куток Беларусі. Чытаць Караткевіча, акунацца ў створаную ім атмасферу, напоўненую інтэлектуальным кантэкстам, псіхалагічнымі сувязямі і глыбокім філасофскім сэнсам. І, безумоўна, гэта сапраўды адзін з самых рамантычных аўтараў у беларускай літаратуры. Майстар літаратурнае слова. Нездарма Караткевіча называюць романтыкам беларускай літаратуры. Васіль Быкаў назваў Караткевіча, он казаў, што ні адзін з пісьменнікаў ні Беларусі, ні яшчэ класічнай літаратуры не валодаў такімі талентамі, як Караткевіч. Яму былі падуладны усе літаратурныя жанры. Гэта і паэзія, і проза, і драматургія, і кінарэжысура, а яшчэ гісторыя, безумоўна, гісторыя і эсеістыка. Гэта чалавек, роўнага якому не было і ўжо больш ніколі не будзе. Гэта чалавек, які валодаў жыццёвай мудрасцю, жыццёвай шчодрасцю душы і літаратурнай мудрасцю. Нарадзіўся Уладзімір Караткевіч у Оршы 26 лістапада 1930 года. Малодшае дзіця ў сям'і інспектара па бюджэце Сямёна Тимофеевича і былой настаўніцы Надзеі Васильевны. Высакародныя і інтэлігентныя бацькі з маленства сфарміравалі выдатны густ і прагу да прыгожага. А дзеду па маці, Васілю Ульянавічу Грынкевічу, наканавана было стаць прататыпам Данілы Загорскага вежы у адным з асноўных раманаў будучага пісьменніка. Менавіта з ім многія звязваюць бязмежную любоў Караткевіча да гісторыі і этнаграфіі Беларусі. Гераічная гісторыя яшчэ аднаго родзіча хутчэй за ўсё і паўплывала на вялікую прыязнасць Уладзіміра да 19 стагоддзя. Згодна з сямейнай гісторыяй, адзін з родзічаў маці, Тамаш Грыневіч, браў удзел у паўстанні 1863-64 гадоў, але быў расстраляны ў Рагачове. Трагічны лёс паўстанцаў пад ягоным камандаваннем быў апісаны ў пралогу рамана «Нельга забыць». Хаця аўтар і сцвярджае ў заўвазе перад раманам, што ўсе імёны і падзеі выдуманыя, і ўсякае падабенства з рэальна існуючымі людзьмі з'яўляецца выпадковым. Урывак з рамана «Нельга забыць». У гэты трывожны жнівень 1863 года вайна была паўсюль. Пераспелае жыта плакала зярнятамі, а ў жыце стаялі шыбеніцы. І не встаў ніхто добры, любоўны, і не сказаў людзям, што нельга рэзаць адзін аднаго, што свет вялікі і на кожнага выстачыць ніў, што хлеб аднолькава смачны, на якой мове яго не называй. Не мог сказаць. Галоўным быў не хлеб, галоўнай была свабода. Знешняе праяўленне шляхецкага паходжання ў савецкі час, мякка кажучы, не віталася. Але мець пачуццё ўласнай годнасці для Караткевіча унутраны выбар, які грунтаваўся на генетычным узроўні. Яшчэ з маленства Уладзімір вылучаўся сярод юнакоў сваёй мэтанакіраванасцю і прагай да дасканаласці. Короткевич тогда учился, как никто не учился. Он учился, понимаете, очень серьезно. Очень... Ему нужны были только самые высшие оценки. И если он получал 4, он считал, что он уже себя показал не с той стороны, с которой нужно. И вообще, вы знаете, он всю жизнь очень серьезно с собой работал. Ён выдатна ведаў гісторыю і літаратуру. Калі вучыўся ў пасляваенныя гады ў школе, не хапала падручніку, не хапала кніг. І Володя Караткевич расказваў пра той ці іншы літаратурны твор, і сябры адказвалі на уроках і атрымлівалі добрыя адзнакі. Вышэйшую адукацыю атрымліваў у Кіеўскім дзяржаўным універсітэце на рускім аддзяленні філалагічнага факультэта. У 1955 годзе здаў экзамены на кандыдацкі мінімум і прыступіў да напісання дысертацыі пра паўстанне 1863-64 гадоў. Сваю навуковую працу ён не скончыў, затое цвёрда ўпэўніўся ў неабходнасці напісання рамана на гэтую тэму.
першыя радкі якога назаўсёды застануцца ў памяці і сэрцы таго, хто хоць раз чытаў «Каласы». Урывак з рамана «Каласы пад сярпом тваім». І груша цвіла апошні год. Усе галіны яе, усе вялікія расохі да апошняга пруціка былі всыпаны бурным беларужовым цветам. Яна кіпела, млела і раскашавалася ў пчаліным звоне, цягнула да сонца сталыя лапы і распасцірала ў яго зянні маленькія, кволыя пальцы новых парасткаў. Здавалася, не будзе ёй зводу і не будзе канца. І, аднак, надыходзіла яе апошняя часіна. Дняпро падбіраўся да яе спакваля патроху, як разбойнік. Потым адступаў да наступнай вясны, і трава літасціва спяшалася залечыць раны, нанесеныя Дняпром. Гэтая кніга, яна пра шчаслівых людзей ці пра тое, як быць шчаслівым. І вось героі гэтай кнігі, яны шчаслівыя яшчэ ад таго, што яны могуць дазволіць сабе быць сабой, казаць тое, што яны думаюць, жыць так, як яны хочуць. Так, вакол як бы ёсць многае тое, што ім не падабаецца, тое, што яны хочуць змяніць, але яны жывыя. «Каласы» надрукавалі асобным выданнем у 1968 годзе. Першапачаткова аўтар планаваў напісаць раман у 3 частках. Свет пабачыла толькі першая частка, падзеленая на 2. Нават у такім выглядзе гэты раман сёння вельмі папулярны, перакладзены на рускую і украінскую мовы. А таксама гэта адзіная кніга на Беларусі, надрукаваная шрыфтам Брайля. І, дарэчы, «Каласы пад сярпом тваім» праз некалькі год пасля напісання стануць у нечым вызначальным раманам і для асабістага жыцця аўтара. За кожным творам стаіць чалавек, стаіць аўтар гэтага твора. І я гляджу на ягоных герояў, і я ведаю, што гэта ён, гэта Караткевіч, гэта ён такое шчаслівае дзіця, гэта ён закаханы малады чалавек, гэта ён рамантык, гэта ён такі, які прагне, каб вакол было ўсё добра, праўдзіва, справядліва, чыста. Гэта ён хоча, каб была гармонія, таму што ён сам такі. Разумны, рамантычны, з шыкоўным пачуццём гумару жыццялюб Уладзімір карыстаўся немалым поспехам у прыгожай паловы. Яго натхнялі жанчыны з грунтоўным унутраным светам. Вот в школе у нас многие уже, если можно так сказать, сохли по Короткевичу. Потому что, понимаете, он относился с уважением к женщинам, сдержанно и с уважением. И тут уже и никогда ни о ком не говорил, с кем у него были отношения, не были. Он очень в этом отношении был порядочным человеком. Па словах некаторых сяброў і знаёмых маладога і вельмі абаяльнага пісьменніка Караткевіча, яму быццам і падабалася быць халасцяком. Доўга не жаніўся, амаль да 41 году. Хаця і на такі моцны арэшак, як Уладзімір Караткевіч, знайшлася тая самая адзіная і непаўторная, якой наканавана было стаць жонкай вялікага пісьменніка. Валентина Браніслаўна связала свой лёс з Брэстам, калі ў 1956 годзе працаўладкавалася на пасаду навуковага супрацоўніка Брэсцкага абласнога краязнаўчага музея. У хуткім часе яна была пераведзена на пасаду ўжо загадчыка аддзела да савецкага перыяду. Ёй было даручана займацца распрацоўкай канцэпцыі стварэння музея ў Каменецкай вежы. Яна ў 1961 годзе паступіла ў аспірантуру Акадэміі навук і далей займалася вывучэннем археалогіі Беларусі. Менавіта яна даследавала паморскую культуру. Валентина Браніслаўна абараніла кандыдацкую дысертацыю ў 1965 годзе. Пасля гэтага яна зноў вярнулася ў Брэст, але не ў музей. Яна працаўладкавалася ў Брэсцкі педагагічны інстытут на кафедру гісторыі КПСС. Менавіта тут, у горадзе над Бугам, і адбылася сустрэча, якая змяніла лёсы двух да гэтага невядомых адзін аднаму чалавек. У Брэст Уладзімір Сямёновіч прыехаў на чытацкую канферэнцыю, прысвечаную раману «Каласы пад сярпом тваім». Сюды ж правяла студэнтаў і Валентина Браніслаўна. Невялічкі дыялог і два лёсы пакрысе пачалі сплятацца ў агульны.
тое, што адбывалася далей, больш нагадвае адмыслова прапісаны сцэнарны дыялог. Валянціна з захапленнем прачытала ў часопісе «Дзікае паляванне караля Стаха». Вось толькі недарэчнасць не звярнула ўвагі на аўтарства рамана. Напрыканцы канферэнцыі Валентина Браніслаўна падышла да Владзіміра Семёновича і запыталася яго: не жадаеце ён, як пісьменнік, напісаць гістарычны твор на дэтэктыўную тэматыку, і правяла прыклад твора «Дзікае паляванне караля Стаха». Усе прысутныя адразу усміхнуліся і сам Владзімір Семёнович і адказаў: да гэта ж я яго напісаў. Канешне, Валентина Браніслаўна разгубілася, але змагла з гонарам выйсці з гэтай сітуацыі і адразу запрасіла Владзіміра Семёновича на кубачак кавы. Владзімір Семёнович не змог адказаць Валентине Браніслаўне, і менавіта з гэтага пачынаецца шчаслівая гісторыя кахання гэтай пары. Дзікае паляванне караля Стаха. Вы памыляецеся, пані, буркнуў я. Каханне все ж даецца нам, хоць зрэдку на зямлі. Ваўкі не могуць кахаць. Я не веру, я ніколі не адчувала гэтага. Значыць, яго няма. Яна не ведала, нічога не ведала пра гэта. Яна была неразбуджаная, зусім халодная, як лёд. Яна нават не магла разумець, сорамна гэта ці не. І вочы яе адкрыта глядзелі ў мае, непрыгашаныя павекамі. Магчыма, гэта проста прыгожая легенда, бо існуюць і іншыя версіі знаёмства Валянціны Нікіцінай, дзявочае прозвішча Ватковіч, і Владзіміра Караткевіча. У любым выпадку гэта сустрэча вызначыла лёсы абодвух. Дарэчы, яшчэ да таго, як пажаніцца, з закаханымі адбылася наступная гісторыя. Владзімір разам з Валянцінаю былі запрошаны на вяселле да знаёмых Караткевіча ў Ракаў. Там, у атачэнні сяброў пісьменніка, спадарожніцы вядомага халастяка прыйшлося трымаць адказ перад добразычліўцамі. Ёй сказалі, што такая небеларускамоўная жанчына яму не пара. Валянціну пакрыўдзілі такія словы. Яна расплакалася. Кажуць, што яшчэ да ўсяго і абцас зламала. Владзімір адвёз яе ў Мінск. Пасля гэтага выпадка праз 3 гады яны пажаніліся, абвяргаючы ўсе негатыўныя заўвагі. І, дарэчы, жонка вядомага пісьменніка ўсё ж такі вывучыла беларускую мову і, кажуць, вельмі нядрэнна. У лютым 1971 года уступілі ў шлюб. Як узгадваюць сябры і Караткевіча і блізкія сям'і Караткевіча, узгадваюць пра тое, што шлюбныя туфлі купілі Валянціне Браніслаўне на складчыну, а святочнае плацце вясельнае, оно было проста сціплае такое плацце, яна ўжо збірала і купіла сама. Уладкоўваючыся ў сталіцы, Валянціна Караткевіч шукала працу па спецыяльнасці. Куды ісці гісторыку? У Інстытут гісторыі Акадэміі навук. Здавалася, прафесіяналу з бездакорным працоўным спіскам хвалявацца няма чаго. Але ўсё аказалася не так проста. І справа тут зноў за адбіткам рамантызму. Як кажуць, шэршэля фам. Ёсць меркаванне, што ў Інстытуце гісторыі працавала адна жанчына, якая была тайна закахана Владзіміра Караткевіча. І нягледзячы на тое, што ён ужо ўзяў шлюб з Валентинай Браніслаўнай, яна яшчэ мела планы на Владзіміра Семёновича. Таму ёсць меркаванне, што менавіта за гэтай жанчыны Валентина Браніслаўна вымушана была шукаць месца працы ў іншым месцы. Праз некаторы час яна працаўладкавалася ў Інстытут этнаграфіі. Яны вельмі многа вандравалі разам. Ён, пісьменнік улюблёны ў Беларусь, і яна, навуковец-этнограф. Са сваіх вандровак экспедыцый па краі яны прывозілі багаты матэрыял і невыказанае натхненне для новых кніг Караткевіча, а таксама цікавыя экспанаты для Акадэміі навук. Жартаўнік па сваёй сутнасці Владзімір Караткевіч неяк паспрачаўся з адным тэатразнаўцам, што зможа вынесці які заўгодна экспанат. Каб не было вельмі лёгка, пісьменнік для эксперыменту выбраў статую апостала ў поўны чалавечы рост і, перакінуўшы яе праз плячо, падышоў да міліцыянера-ахоўніка. У лепшых традыцыях дэтэктыва папрасіў яго запаліць і паспяхова знік са статуі. Дарэчы, цаной спрэчкі былі 12 бутэлек каньяку. Вы знаете, мне кажется, он был очень жизнелюбивый человек, очень жизнелюбивый. Это не только, так сказать, сказывалось в его профессии, но это сказывалось в его поведении, в его отношении к людям. Он очень, так сказать, как-то нежно относился к людям, нежно очень. И никогда ни о ком не говорил ничего плохого.
Бадай адзін з самых знакамітых беларускіх дэтэктываў, глыбока псіхалагічны і філасофскі раман «Чорны замак Альшанскі» быў напісаны ў 1979 годзе. Шчаслівы шлюб з музай Валянцінай не мог не адбіцца на рамантычным слове пісьменніка. Урывак з рамана «Чорны замак Альшанскі». На рэчцы лёгкі туманец сцяліўся, крыху адарваўшыся ад вады. Я бабухнуўся ў яшчэ прахалодную ваду, вынырнуў і ўбачыў на процілеглым беразе стажку. І адчуваў я самае банальнае, ледзь не да слёз замілавання і самае банальнае пачуццё ў свеце – каханне. У 1984 годзе, праўда, ўжо пасля смерці аўтара, «Чорны замак Альшанскі» адзначаны дзяржаўнай прэміяй БССР імя Якуба Коласа. Вяртаючыся да жыцця аўтара, падаецца, што адзін з найгалоўнейшых скарбаў у сваім жыцці ён знайшоў у вобразе любай жанчыны. Урывак з рамана «Чорны замак Альшанскі». Мы з табой 300 з лішнім год ведаем адзін аднаго. І все маладыя. Цяпер я хачу паступова, вельмі павольна старэць разам з табой. Усе маўчалі, калі я пацалаваў яе. Ніхто нібыта нават і не бачыў. Бывай, Альшанка, шапянуў я касцёльнаму шпілю. Бывайце, сябры. Бывай, стажка моя, бывай. Разам з Уладзімірам Семёновичам яны пражылі каля 12 гадоў. Гэта не такі доўгі тэрмін, але жыццё з Уладзімірам Семёновичам сапраўды было шчаслівым. І, магчыма, менавіта Валентина Браніславаўна пакінула вялікі след у сэрцы Уладзіміра Семёновича, што ў далейшым паспрыяла таму, каб гэты беларускі пісьменнік стаў аўтарам твора, які і прысвяціў гэтай жанчыне. «Чорны замак Альшанскі». 28 лютага 1983 года пасля цяжкай хваробы Валянціны Браніславаўны не стала. Сведчанне чулай любові Караткевіча да гэтай жанчыны назаўсёды захавалася і ў літаратурнай спадчыне Беларусі. Дарэчы, «Чорны замак Альшанскі» пачынаецца з такога пралогу. ВК, якой гэты раман абяцаў 10 год назад, з удзячнасцю. І менавіта ёй быў прысвечаны верш Таўры. Я стаю і ўяўляю, што я не ізгой, не паэт з беларускіх узгоркаў сініх, а апошні таўр народа свайго. О, якая ганебнасць у гэтых згадках, у які атрутны бяспамятства дым. Крый нас, Божа, калі на нас нашчадкі паглядзяць, як мы на таўраў глядзім. Валентина Браніслаўна была чалавекам, якая прываблівала да сябе сваім унутраным сусветам. Гэта жанчына заўсёды з густам апраналася. Любіла насіць упрыгожванні, але ўпрыгожванні былі падабраны заўсёды з густа. Акрамя таго, Валентина Браніслаўна, яна была вельмі такая разважлівая, непаспешная і заўжды выслухоўвала таго чалавека, які з ёй размаўляў. Валя, она такая была, знаете... Ну, она тот человек был, который не очень спускал, но где-то она и сдерживала себя. Во всяком случае, я вот знаю, что он очень хорошо относился к своей тёще и говорил, что это не тёща, это настоящая мама. Ну и, наверное, это тоже о многом говорит, потому что такой был создан там микроклимат, что его это устраивало. Гэта быў сапраўды надзейны тыл, прыклад таго, калі разам з геніем жанчына, якая стварае яму утульныя умовы для жыцця і творчасці, і проста кахае, натхняючы на новыя літаратурныя вобразы, якія стануць здабыткам сусветнай літаратуры. Калі чытаеш вершы Караткевіча, прысвечаныя жанчынам, калі чытаеш ягоныя аповесці там пра гістарычныя ці сучасныя, там заўсёды ёсць адносіны, там заўсёды ёсць каханне, там заўсёды ёсць любоў. Калі ты чытаеш гэта, ты гэтаму верыш. Чалавек, які сам ніколі не кахаў, ён так не можа напісаць, таму што чытача падмануць вельмі складана. Наўрад ці нехта возьмецца сказаць, па якой прычыне неўзабаве пасля страты жонкі абарвалася жыццё і самога Уладзіміра Караткевіча. Так складана стала жыць без сваёй паловы, ці сапраўды стан здароўя ў няпоўныя 54 гады дасягнуў крытычнай адзнакі. А мо прыйшоў час, што быў наканаваны менавіта яму. Дакладна ж вядома, што апошнія дні свайго няпростага, але яскравага жыцця беларускі пісьменнік правёў
у вандроўцы па палескім краі. Такім было яго развітанне з Беларуссю, якую так любіў і для якой жыў. Урывак з кнігі «Зямля пад белымі крыламі». Я аб'ездзіў на Беларусі амаль усё. Няшмат засталося нават глухіх куткоў, дзе я не пабываў бы. Таму я насмельваюся сказаць, што ведаю сваю краіну і яе людзей. І я дужа хацеў бы, каб вы мне верылі, нават калі я стану вам расказваць самыя незвычайныя рэчы. Он считал себя белорусом и писал везде в своих документах, что он белорус и больше никто. Он так любил Беларусь, что я просто не могу вам передать. Я знаю, что в последнее время он приезжал в Оршу, уже только приезжал, а если ехал мимо Орши, обязательно заезжал. Это уже говорит о том, что он очень любил Беларусь и Оршу. Гэта найперш чалавек-падарожнік. Владимир Караткевич, ён таксама, ён падарожнічаў па Палессю, па Прыпяці, па ўсёй Беларусі. Ён усё гэта бачыў, ён падарожнічаў не проста так, а з вялікай любоўю да той зямлі, на якой ён быў. Ужо пасля таго, як у Владзіміра Караткевіча не стала, быў выдадзены зборнік яго вершаў «Быў, ёсць, буду». Можна сказаць, што гэта было своеасаблівае развітванне. Зборнік быў падрыхтаваны самім аўтарам. Быў выдадзены мастацкай літаратурай у 1986 годзе. Таму што заўжды, як пракляты, жыву бяздоннай трывогай. Таму што сэрца маё распята за ўсе мільярды двухногіх. Хто са смерцю гаворыць з вока на вока, з яе усмешкаю ветлай, і ўсё ж узводзіць нясцерпна далёкі храм наш агульны і светлы. А калі ён горда зазяе ў зеніце, непарушны узнесецца ў неба, вы з распятага сэрца кроплю вазьміце. Апошнюю, болей не трэба. Сёння можна наведаць Аршанскі музей імя Владзіміра Караткевіча, прысвечаны яго жыццю і творчасці, прайсціся па аднайменных вуліцах у Гародні, Рагачове, Віцебску і Оршы. У апошніх двух гарадах, а таксама ў Наваполацку і Таліне, ёсць бібліятэкі, названыя ў гонар гэтага беларускага пісьменніка. На Беларусі ў 90-е гады мінулага стагоддзя былі прадстаўлены два помнікі Владзіміру Караткевічу. Адкрыты таксама помнік і ў Кіеве. Падчас святкавання 85-годдзя Караткевіча па ініцыятыве супрацоўніку музея Караткевіча нябеснаму свяцілу прысвоілі імя Караткевіча. І сёння ў сузор'і і льва на небе свеціць зорачка Караткевіча, і кожны з нас можа паглядзець яе ў бінокль. Яму, як і шмат каму з пісьменнікаў, падабалася добрая ўвага пры жыцці і падтрымка яго літаратурных работ. Але ўсё ж такі жыў і працаваў Владзімір Караткевіч не дзеля славы, якая, як вядома, мінае хутка, а дзеля любові. Любові да краю, у якім жыў, і да людзей, з якімі падзяляў гэтую любоў. Урывак з кнігі «Зямля пад белымі крыламі». Калі пачнеш прызнавацца в любові да самага дарагога, скончыць тое прызнанне амаль немагчыма. Вы самі ўсё зведаеце, самі перамераеце яе дарогі і сцежкі. Зведаеце больш за мяне, перад вамі куды больш доўгая дарога. Любіце гэтую сваю святую зямлю аддана і да канца. Іншай вам не дадзена, ды не патрэбна. Але калі вам, дарагія мае дзяўчаты і хлопцы, захацелася пасля прачытанай кнігі прайсці па шляхах нашай Беларусі, буду лічыць, што работа мая зроблена. Буду шчаслівы. Бывайце ж шчаслівыя і вы. Дзякую вам за тое, што вы ёсць. Дзякую зямлі беларускай за тое, што я еў яе хлеб, чорны, піў яе смачную ваду, дыхаў яе паветрам, паціскаў самыя верныя на свеце мужчынскія рукі ў дружбе. Рукі нашых мужчын. І зрэдку шанцавала мне і цалаваць рукі самых мілых істот на свеце, нашых жанчын. Дзякую вам, людзі. Яшчэ раз 1000 раз дзякую вам. Складана не пагадзіцца з тым, што адным з галоўных дароў для чалавека ёсць жыццё і любоў.
І шчаслівы той, хто разумее, што як жыць, так і любіць неабходна зараз. Былое мінула, а якім будзе заўтра, не ведае ніхто. Адначасова і мудры, і рамантычны вялікі беларускі пісьменнік Уладзімір Караткевіч пакінуў нам багатую літаратурную спадчыну, а разам з ёй і заклік жыць у любові, да прыгожага слова, да сваёй краіны, да дзяцей Беларусі, якія былі, ёсць і будуць.